ЗША паабяцалі зняць з Беларусі амаль усе санкцыі, калі Лукашенко адпусціць усіх палізняволеных. Пра перамовы ў Менску расказаў Reuters прадстаўнік Трампа Джон Коул. Ён заявіў, што Лукашенку варта аддаць належнае за тое, што ён выпускае людзей, якіх сам і адправіў за краты па палітычных матывах. Таксама Коул расказаў пра будучую здзелку, на якую нібыта пагадзіўся Лукашенко. Ён адпускае усіх палізняволеных, а ЗША здымаюць 80% санкцый. Да канца года мы вызвалім усіх, заявіў Коул. І ён дадаў, што ўпершыню узняў на перамовах пытанне пра новых палізняволеных. Лукашенко адпускае адных, а потым амаль адразу сілавікі затрымліваюць іншых людзей па палітычных артыкулах. Коул сказаў Лукашенку, што гэта недапушчальна. Амерыканскі прадстаўнік адзначыў, што Лукашенко хоча быць сусветным гульцом. Коул паспрабаваў данесці да яго, што калі ён сапраўды гэтага хоча, то вось так затрымліваць і судзіць людзей нельга. 19 красавіка пасля перамоваў з амерыканцамі Лукашенко адпусціў 250 чалавек. 235 з іх дазволілі застацца ў Беларусі. Гэта таксама была ўмова амерыканцаў, якую яны абмяркоўвалі на перамовах.